Шэф французскай выведкі наведаў Беларусь і сустрэўся з Лукашэнкам, пра што яны дамаўляліся. Расійскі алігарх беларускага паходжання, які падчас пратэстаў 2020 года прапаноўваў перамовы апазіцыі з Лукашэнкам, сустрэўся з ім у Менску. У Барановічах праводзяць вучэнні міліцыі па спыненні масавых беспарадкаў з выкарыстаннем зброі. Беларускія рушнікі, якія трапілі ў спіс ЮНЕСКО і выстаўляюцца ў Метраполітэн-музеум у Нью-Йорку, нарэшце можна ўбачыць у Менску. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 4 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Спевак Алексей Хлястов выйшаў на свабоду пасля 14 сутак адміністрацыйнага арышту. Пра гэта паведамляюць яго блізкія. Хлястова затрымалі 21 траўня. Падставай для арышту стаў пратакол аб дробным хуліганстве, і суд прызначыў яму 14 сутак адміністрацыйнага пакарання. Раней яго ўжо выклікалі на прафілактычныя размовы ў сілавыя структуры. Жонка артыста Алена Хлястова пісала ў сацсетках, што затрыманне адбылося без тлумачэнняў і сцвярджала, што яе муж нічога не парушаў. Сам спявак загадзя запісаў відэазварот на выпадак затрымання і прасіў распаўсюдзіць яго. Пасля вызвалення яго сустрэлі дома. Па словах жонкі, яна падрыхтавала любімую страву спевака Тефтелі. Давайте паслухаем песню, пад якую яго сустракалі. Кіраўнік французскай выведкі наведаў Беларусь. Візіт Нікаля Лернера ў Менск адбыўся на гэтым тыдні па даручэнні прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона, паведаміла інфармацыйнае агенцтва «Позірк» са спасылкай на сваю крыніцу. Раней пра гэта пісаў у сваіх сацсетках і палітык Валерый Цапкала. Паводле былога дыпламата, асаблівая ўвага надавалася захаванню Беларусю бяз'ядзернага статусу і недапушчэнню яе ўключэння у расійска-украінскі конфликт. Совершенно очевидно, что Франция в Европейском Союзе сегодня играет особую роль как единственная страна, которая обладает сегодня ядерным оружием и обладает, естественно, тем потенциалом ядерного сдерживания, который, собственно говоря, и формирует современную архитектуру европейской безопасности. Паводле Цапкалы, чалавек Макрона выконваў не толькі функцыю прадстаўніка прэзідэнта Францыі, а магчыма, ён меў задачу выбудоўвання адносінаў паміж Лукашэнкам и Евросвязом. Сейчас мы видим, происходит некое стопорение в диалоге между Лукашенко и Соединенными Штатами Америки. И вот этот стопор, он, конечно, прежде всего объясняется тем, что Соединенные Штаты не смогли решить самый главный вопрос, который для Лукашенко представляет особый интерес. Это вопрос экспорта калийных удобрений. Несмотря на то, что санкции с БКК были сняты, но без возможности транзита через европейские страны или через Украину, эти санкции, они, в общем-то, как были, так они и остались. То есть он не может использовать данный инструмент. А для него он гораздо более важный, чем все остальные санкции вместе взятые. Доктор палітычных навук, даследчык са Страсбургскага універсітэту Евген Крыжановскі лічыць, што калі такая сустрэча насамрэч і была, то Лукашэнку мог цікавіць вывад яго рэжыму з ізаляцыі і скасаванне эканамічных санкцый. Але тут ёсць адзін нюанс. Французскага боку таксама няма зараз перадумоваў, тому што зараз прэзідэнта Францыі няма большасці, гэта апошні яго год ва ўладзе, і вельмі цяжка, калі няма большасці ў французскай сістэме, істотна змяніць палітыку краіны. І ўвогуле, напрыклад, Сарказі яшчэ дагэтуль успамінаюць і судзяць яго пасля таго, як ён намагаўся там вывесці Каддафі ці то Асада з гэтай ізаляцыі. Таму мне падаецца, што тут яшчэ няма вялікіх перадумоваў, а санкцыі, як я ўжо казаў, гэта ўвогуле еўрапейскі ўзровень, а не нацыянальны. І на ўсе гэтыя рэчы, на ўсе гэтыя крокі няма таксама палітычнага попыту ва Францыі зараз у гэты электаральны перыяд. Вось, і зноўку трэба яшчэ, каб гэты візіт пацвердзіўся, каб аб нечым можна было гаварыць больш сур'ёзна. Пра тое, што Макрон дашле на перамову Менск свайго прадстаўніка, Лукашенка заявіў 29 траўня ў Астане. Там ён сцвярджаў, што візіт адбудзецца 1 або 2 чэрвеня. Лукашенка тады прызнаў, што Макрон у тэлефоннай размове з ім 24 траўня папярэдзіў пра наступствы ўступлення Беларусі ў вайну.
У Менск прыехаў расійскі мільярдэр, які падчас пратэстаў 2020 году выступаў з ідэяй перамоваў паміж Лукашэнкам і апазіцыяй. Гаворка пра алігарха былога ўладальніка Уралхіма Дмітрыя Мазепіна, дарэчы, ураджэнца Менска, беларуса. У сваім палацы яго прыняў Лукашенко. Богатый человек должен работать на свою родину. Поэтому мы бы хотели, это предложение нашего премьер-министра, подумать о перспективах нашего сотрудничества. Але тут ёсць адзін нюанс. У 2020 годзе, калі ў Беларусі пратэставалі сотні тысяч супраць сфальсіфікаваных выбараў, мільярдэр апублікаваў ліст, у якім заклікаў стварыць камітэт народнага адзінства і вырашаць палітычны крызіс перамовамі. Все-таки Лукашенко простил Мазепина, да, потому что и за меньшие проступки белорусы до сих пор садятся в тюрьму. Да, я не думаю, что история с этим визитом – это история возобновления или надежд на возобновление калийного картеля. Все-таки он распался давно, распался плохо, распался в 2013 году. И рассчитывать на то, что сейчас он возобновится, непонятно, что каждая из сторон может дать другой. У самой Расіі вельмі шмат калійных угнаенняў. Іх кантралюе гігант Уралхім, які да санкцый 22 году супраць Расіі за вайну ва Ўкраіне узначальваў акурат Мазепін. Раней ён быў вельмі зацікаўлены тым, каб прадаваць расійскі і беларускі калій разам, бо тады можна кантраляваць рынак. Але яшчэ да 2020 году улады Беларусі яго прапановы не прымалі. Тады пра якую супрацу можа ісці гаворка? Возможно, что есть точки соприкосновения, допустим, по сложным удобрениям. И, в принципе, участники рынка говорят, что, возможно, это связано с теми фосфорными удобрениями, которые производятся в Беларуси. Поэтому политически знаково, насколько это экономически перспективно и что сейчас Уралхим может дать, когда он под санкциями, когда возможности логистики ограничены объективно, и от доброй воли ни Уралхима, ни Уралкалия, ни самого Мазепина никак не зависит, тут сложно сказать. Но, в общем, важно, да, что Мазепину, который предлагал фактически создание КС, да, вот сейчас можно ездить в Беларусь. У Менску жыве мама Дмітрыя Мазепіна. Як заявіў Лукашенко падчас сустрэчы з алігархам, яна не павінна выехаць з Беларусі. Траўма 2020 года ўжо 6-й год не дае спакою сілавікам. У Баранавічах міліцыю вучаць разганяць масавыя беспарадкі з выкарыстаннем зброі. Жыхароў гораду ўжо папярэдзілі, што будуць чутныя выбухі і стрэлы. Просяць не хвалявацца. Такія вучэнні сілавікоў апошнім часам праходзяць па ўсёй Беларусі. Баранавічы 6-й па ліку горад. А стартавалі яны ў лютым з Менска. Кіраўнік МУС Іван Кубракоў адзначыў, што правяраецца гатоўнасць сілавікоў актыўна дзейнічаць у тым ліку пры павышэнні ўзроўню масавых беспарадкаў. Кубракоў настойвае, што паўтарэння падзеяў 2020 года ў краіне не будзе. Сілавікі на трэніроўках адпрацоўваюць у тым ліку затрыманне журналістаў і людзей з кветкамі, якія стаяць ля дарогі. Дарэчы, летась на міліцыю беларуская дзяржава патраціла на 108 мільёнаў рублёў больш, чым планавалася, а на КДБ пайшло на 35 мільёнаў больш. Праз гэта дзяржаве давялося эканоміць на ахове здароўя і на адукацыі. У выніковым выпуску «Піка свабоды» ў пятніцу глядзіце больш шырокі аналіз гэтых вучэнняў. Ужо другая суседка Беларусі просіць амерыканцаў ядзерную зброю. Літва вядзе перамовы з США аб яе размяшчэнні на сваёй тэрыторыі. Спачатку пра гэта паведаміла ўплывовае еўрапейскае выданне «Політико», а пасля пацвердзіў і міністр абароны Літвы Робертас Каунас. Абмеркаванні працягваюцца, Літва, безумоўна, не стаіць у баку, сказаў міністр. Канстытуцыя Літвы забараняе размяшчэнне зброі масавага знішчэння на тэрыторыі краіны. Але літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа прапанаваў унесці змены ў асноўны закон. Амерыка сапраўды зацікаўленая пашыраць свой ядзерны парасон у Европе. Ці магчыма, што Амерыка размясціць у Літве ядзерную зброю? Зараз можна быць трошачку скептычнымі наконт, ці будзе Літва у першай чарзе атрымліваць гэтую ядравую зброю, бо гэта патрабуе вельмі шмат высілкаў і адбудавання поўнай інфраструктуры, якая зараз не маецца ў наяўнасці ў Літве, але ж ўсё ж такі гэта будзе азначаць значна больш падвышаную бяспеку і пэўныя гаранты для той жа Літвы, бо самі Злучаныя Штаты будуць зацікаўлены ў захаванні найвышэйшага ўзроўню бяспекі над тымі ядравымі
матэрыяламі, на тымі ядровымі ўзбраеннямі, якія яны перадаюць гэтым краінам. Найбольшую цікавасць да размяшчэння ў сябе ядзернай зброі ЗША праяўляюць Польшча і краіны Балтыі. У канцы траўня Нарвегія заявіла, што збіраецца далучыцца да ядзернага парасону Францыі на фоне масіўнага ўзбраення Расіі. Што для беларусаў значыць з'яўленне амерыканскай ядзернай зброі каля сваіх межаў? Гэта ўсё ж такі прыкмета эскалацыі, гэта тое, што лічылася непажаданым апошнія дзесяцігоддзі і ўвогуле падвышае рызыкі для беларускага насельніцтва, якое і так вельмі моцна пастрадала ад наступстваў ядровых катастроф. То бок гэты крок, як і шэраг іншых, перш за ўсё з боку Крамля, падвышае рызыкі для беларускіх грамадзян. Гаворка, як пішуць СМІ, можа весціся пра самалёты з падвойным прызначэннем, якія могуць выконваць або звычайныя місіі, або скідваць ядзерныя бомбы. У Барысаве паляпшаецца стан 29 дзяцей, якіх 2 чэрвеня шпіталізавалі з прыкметамі харчовага атручання або кішачнай інфекцыі. Паводле медыкаў, усе маленькія пацыенты ідуць на папраўку, а частку з іх ужо выпісалі дадому. Пры паступленні стан некаторых пацыентаў быў цяжкі, але лекарам удалося стабілізаваць сітуацыю. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу па факце парушэння санітарных нормаў. Падобная гісторыя ў амаль той жа дзень адбылася ў Салігорску. Як напісала мама 2,5-гадовага дзіцяці, ён вярнуўся з садка з сімптомамі харчовага атручання. Прычынай, хутчэй за ўсё, стаў біфідзін, спецыялізаваны кісламалочны біяпрадукт, узбагачаны біфідабактэрыямі. Іншая мама напісала, што ў майго сына багатыя ваніты фантанам былі 2 разы і яшчэ 3 разы крыху вадой. У тэлеграм-канале менскай міліцыі расказалі, што рэалізацыя прадукцыі, якая, магчыма, стала першай крыніцай гэтай сітуацыі, прыпынена ва ўсіх рэгіёнах краіны. У Нацыянальным мастацкім музеі адкрылася выстава «Гармонія свету неглюбскіх ткачых», прысвечаная унікальнай традыцыі ткацтва з вёскі Неглюбка Веткаўскага раёна. У снежні 25 года гэтая традыцыя была ўключаная ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. На выставе прадстаўлены старажытныя ручнікі, элементы народнага адзення і творы вядомых неглюбскіх майстрых. Наведнікі могуць даведацца пра значэнне традыцыйных арнаментаў, якія сімвалізуюць дабрабыт, плоднасць, сямейную згоду і сувязь чалавека з Богам. Экспазіцыя сабрала экспанаты з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея, Веткаўскага музея і іншых беларускіх музеяў. Неглюбская традыцыя ткацтва захоўваецца ўжо больш за 300 гадоў і застаецца жывой да сёння. У аграгарадку Жодзішкі пад Смаргонню мясцовыя жыхары выратавалі бусляня, якое выпала з гнязда падчас сваіх першых спробаў навучыцца лётаць. Спачатку людзі спрабавалі самастойна вярнуць птушаня да бацькоў, але безвынікова. Тады на дапамогу выклікалі ратавальнікаў. Супрацоўнікі МНС з дапамогай лесвіцы падняліся да гнязда і асцярожна вярнулі бусляня на месца. Цяпер маленькі бусел зноў разам з бацькамі. Мясцовыя жыхары спадзяюцца, што неўзабаве ён паспяхова асвоіць палёт. Гэта былі навіны. 4 чэрвеня у нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.